Я не могу привести вот з гісторыі усходнеславянскіх народаў, пачынаючы там ад дынастыі Рурыкавічаў, вялікіх літоўскіх князёў, значит, я не могу привести, значит, прыклад такога як бы мезальянсу, такога, значит, як бы нероўнага по ўзроставому значэнню шлюбу, калі, значит, маладому, скажем так, далёка за 70, а яго нявесце, як мяркуюць, усяго 16 гадоў. Конечно, это вялікі разрыв, але ж гэта, як звычайна, это дынастычны шлюб, дзе губляюцца усякія, значит, нейкія іншыя меркі, дзе вызначальным з'яўляецца менавіта прадаўжэнне дынастычнай лініі. Палякі лямантам сустрэлі вестку аб новай каралеве. Іх абурэнне можна лёгка патлумачыць. Выхадзец з вялікага княства літоўскага вядзе на каралеўскі пасад літвінку. Гэты шлюб яўна ўзмацняў пазіцыі княства, і многія падазравалі, што апошняе каханне караля не прыхамаць лёсу, а інтрыга вялікага князя Вітаўта. Гэты нечаканы няроўны шлюб зладзіў сам Вітаўт, гаспадар вялікага княства літоўскага. Ён сам быў сватам. Ён сам вёў перамовы з апекуном Соф'і. І ён адшукаў жаніха для Васілісы. Такое дбанне аб лёсе польскага караля было дзіўным, асабліва калі ўлічваць іх узаемаадносіны. Вітаўт – гэта закляты сябра Ягайлы, яго найбліжэйшы вораг, яго стрыечны брат. Гісторыя іх узаемнай нянавісці налічвала ледзь не паўстагоддзя. Паўстагоддзя таму Ягайла і Вітаўт, пабрацімы і аднагодкі, не маглі ступіць і кроку адзін без аднаго. Але ўсё змянілася, калі побач з Ягайлам з'явіўся красамоўны дарадчык, былы пекар Вайтыла. Ягайла аддаў за дзіўнага смерда сваю родную сястру, а потым пачаў дамаўляцца з крыжакамі супраць Вітаўтавага бацькі. Даведаўшыся аб змове, стары князь нанёс удар першым. Захапіў Ягайлавы землі, а былога пекара Вайтылу павесіў. Вітаўт горача абараняў свайго пабраціма. Ён угаварыў адпусціць Ягайлу пасля яго змовы з крыжакамі і нават вярнуць яму ўсе спадчынныя землі. За паўстагоддзя да таго, як ладзіць каралеўскае вяселле, Вітаўт намагаўся зладзіць мір паміж сваім бацькам Кейстутам і стрыечным братам Ягайлам. Ён пераканаў бацьку паверыць Ягайлавай клятве і паехаць на перамовы. Тады Вітаўт сапраўды жадаў усім дабра. Але Ягайла клятву пераступіў. Кінуў сваіх родзічаў у турму. На 5-й дзень загадаў Вітаўтавага бацьку задушыць, а маці аддаць на расправу вайдылоткам. Сам Вітаўт толькі цудам здолеў выратавацца з каменнага мяшка, дзе яго чакала смерць. Зразумела, што пасля гэтага помста стала галоўнай мэтай жыцця юнага Вітаўта. У маладосці Вітаўт і Ягайла ішлі адзін на аднога з мечамі ў руках. А зараз, калі абодвум пайшоў 8-й дзесятак, іх зброяй сталі палітычныя інтрыгі. Яны былі добрымі гульцамі і змагаліся адчайна, але гэтая зацяглая партыя, здаецца, скончвалася падам. Ані Вітаўт, ані Ягайла не мелі нашчадкаў. Ім не было каму пакінуць пасад вялікага княства і каралеўства польскага. І хаця Вітаўт з Ягайлам працягвалі сваю нябачную вайну, было зразумела, што пераможцы ў гэтай вайне не будзе. Вітаўт проста выйграў адзін дыпламатычны бой і не даў Ягайлу ажаніцца з Зофкай.
Вялікі князь спакусіў караля гальшанскай прыгажуняй і нязбытнай марай аб тым, што яшчэ не ўсё страчана, што ў Ягайлы яшчэ можа нарадзіцца сын. Вітаўт мог быць задаволены гэтай маленькай перамогай. Гальшанская князёўна Соф'я стала каралевай і жонкай раўнівага і падазорнага чалавека, які мог быць яе прадзедам. Напэўна ж, Ягайла любіў сваю маладую жонку і пеставаў бы дзіцё. Але да новай каралевы ставіліся ў роўнай меры зайздрасцю і спачуваннем. Ды праз год давялося яшчэ і дзівавацца. Каралева зацяжарыла. І 31 кастрычніка нарадзіла здаровага хлопчыка. Ягайла не верыў у сваё шчасце. Ва ўзросце 73 год ён нарэшце ўбачыў свайго першынца. Цэлы дзень кароль правёў у касцёле, дзякуючы Богу за нараджэнне сына, бо інакш як цудам гэтую падзею нельга было назваць. І яна зблытала ўсе палітычныя карты. Папа Рымскі, адзін з 25 хросных бацькоў нованароджанага каралевіча, расчулі напісаў у лісце да Ягайлы: «Каралеўства тваё, якое магло па тваім сыходзе прыйсці да заняпаду, ад усякай боязні гэтага вызвалена, забяспечана трывалым пакоем». Але сярод усеагульнай радасці быў чалавек, для якога гэты Божы цуд быў ударам у спіну. Безумоўна, тое, што адбылося з Вітаўтам, трагедыя яго сямейная, трагедыя жыццёвая, трагедыя дынастычная, звязана з тым, што ён згубіў сваіх сыноў, фактычна як бы ахвяраваў імі. Безумоўна, да гэта прычынілася палітыка Ягайлы. Палітыка Ягайлы, палітыка ў многім, конечно, здрадлівая, як яна апісана ў летапісах і ў дачыненні да бацькі Вітаўта, Кейстута, і ў дачыненні да самога Вітаўта, які фактычна мог страціць жыццё сваё. Безумоўна, ён стаўся ахвярай. Ягайла працягне свой род у гісторыі, і яго дзеці будуць кіраваць вялікім княствам літоўскім, бо Вітаўт проста не мае каму аддаць свой пасад. Ці мог Вітаўт прадбачыць, што ўласнымі рукамі замесіць шчасце свайго ворага? Таго, што адбылося, ўжо не паправіць. Можна хіба лінуць у бочку з мёдам сваю лыжку дзёгцю. Пагалоска аб тым, што Соф'я Гальшанская была няверная свайму мужу, магла нарадзіцца і без падбухторшчыкаў. Вельмі ўжо спакушальна выглядала гэта версія. Тым часам каралева зацяжарыла ізноў і нарадзіла яшчэ аднаго хлопчыка. Ягайла проста не знаходзіў сабе месца ад радасці, а Соф'я быццам надумала забіць свайго мужа добрымі навінамі, абвесціла, што яна чакае трэцяе дзіця. Здавалася, што на сыходзе жыцця лёс вырашыў выдаць Ягайлу адначасна ўсё належанае яму сямейнае шчасце. Але у Польшчу ўжо ехаў Вітаўт.